Вітаю, беларусы, мяне клічуць Макс Моррисон. На календары у нас 26 студзеня, і мы працягваем наш марафон у падтрымку беларускіх ваяроў, якія абараняюць Украіну ад расійскіх захопнікаў. Таксама са мной на сувязі зараз сябра парты «Народная грамада», паплечніца Мікалая Статкевіча Вераніка Мішчанка. Добрый вечар, спадарня Вераніка. Добрый вечер, Макс. Дзякуй за падтрымку и за представление. Я хочу напомнить всем, что мы собираем деньги эти на микроавтобус для белорусских воеров, и этот микроавтобус в том числе нужен для того, чтобы вывозить раненых с боя. К сожалению, вчера у нас снова плохая новость о том, что у нас один загінулы, плюс один к нашему печальному мемориалу. И этот микроавтобус, вот вы видите, сумма наша повышается. Спасибо тем людям, которые донатят. Но это еще только собрана пятая часть, чуть меньше. Поэтому присоединяйтесь по мере возможности, насколько вы можете. Помогите ребятам оплатить этот микроавтобус. Мы не знаем, сколько он прослужит, но мы знаем, что он спасет не одну человеческую жизнь, чтобы мы как можно меньше получали вот эти печальные известия. Так і ёсць, я таксама далучаюся да гэтых словаў наконт падзеяў, якія зараз у нас адбываліся ў мінулы дзень, мы пагаворым у навінах на радыё 97 у нашым вечаровым стрыме. Дык вось, наконт таго, хто загінуў ва Ўкраіне, это загінуў украінец, які ваяваў поплеч з беларусамі. Падчас выканання баявога задання загінуў наш брат Руслан Абломаў з пазыўным Русік. Са зброяй у руках, як сапраўдны ваяр, ён аддаў свае жыццё на полі бою за волю украінскага народу. Навекі слава герою, гаворыцца ў паведамленні беларускага добраахвотніцкага корпуса. Руслан Русік быў з Жытоміра, ён не беларус. Раней з'явілася недакладная інфармацыя, што загінуў беларус. У Руслана Абломова засталася маленькая дачка. У БДК збіраюць сродкі для сям'і загінулага. А раней паведамлялася, што падчас рэйду ў тыл ворага ў Новай Кахоўцы былі страты сярод беларусаў. Так. Расейцы працягваюць свой тэрарыстычны акт у дачыненні да Ўкраіны, і сённяшняй ноччу адбыліся пускі ударных БПЛА, якія ажыццяўляліся з Азоўскага мору. Ноч на 26 студзеня расійскія акупанты аднавілі атакі Ўкраіны дронамі камікадзе іранскай вытворчасці шахед 136 дробь 131. Пускі ударных БПЛА ажыццяўляліся з усходняга ўзбярэжжа Азоўскага мора, піша «Украінская праўда». Па папярэдніх дадных, праціўнік ужыў 24 шахеда, усе 24 знішчаныя зенітнымі ракетамі, падраздзяленнямі знішчальнай авіяцыі, мабільнымі агнявымі групамі паветраных сіл ва ўзаемадзеянні з падраздзяленнямі СПА іншых складнікаў сіл абароны Украіны. Пераважная колькасць дронаў камікадзе была знішчаная ў цэнтры краіны, ў зоне адказнасці паветранага камандавання «Цэнтр». Пазней стала вядома, што над Кіевам збілі 15 беспілотнікаў. Таксама ва Ўкраіне следам за атакай дронаў пачалася і ракетная атака. Паведамляецца пра збітыя ракеты. Узброеныя сілы Украіны збілі 47 з 55 расійскіх ракет, выпушчаных сёння па Ўкраіне, 20 з іх у раёне Кіева. Вось такія навіны наконт таго, што Расія працягвае свае тэрарыстычныя акты. Да, это вельмі печально всё. Однако вот сегодня уже 26 января, и по большому счету остался один месяц зимы. Через месяц уже начнется весна, и можно, в принципе, сказать, что на всю вот эту трудность, на всю эту страшную зиму, на разрушение инфраструктуры украинской, на то, что Россия надеялась, что Европа из-за газа станет на колени, оказывается, что нет. Когда мир объединяется, то мы видим, вот я сижу с коротким рукавом, вот в Литве, рядом со мной окно. Мы не почувствовали даже за эту зиму, что какие-то изменения произошли, и я хочу сказать, что даже в ценовом. эквиваленте отопление почти не стало дороже. Всем слабым категориям помогает выплачено социальное пособие. В Украине мы знаем, что созданы точки нязломнасці. Ну, конечно, людям очень тяжело и без света, и веерные отключения и так далее. Но вот сегодня Хелен Минская прислала мне шутку от Кима, где он говорит: «Света скоро будет. Чакаем свету». И она трохі затрымліваецца, але света скоро будет. Ну, там на украинской, я на белорусской говорю. То есть люди не теряют все равно силы духа. И, в принципе, мы уже можем сказать, что зиму и Украина, и Европа пережила. И, как оказалось, можно было отказаться давно от российского газа и не растить этого террориста. Но часто бывает так, что, прежде чем что-то пойти дальше, вот приходится наступать на грабли один раз, второй, третий. Ну, хорошо, что вот так получилось. Рыжы пёс піша: «Дзень добры усім». Мы таксама вітаем усіх нашых слухачоў і гледачоў. Вось таксама тут далей ёсць навіны наступныя пра тое, што апынулася, Пуцін назваў мэты спецаперацыі дзяржаўнай таямніцай. Ну, гэта, я б сказаў, такая навіна больш ну, зразумелая у тым сэнсе, што, ну, Пуцін сам дагэтуль не ведае, якія ў яго мэты спецаперацыі. Ну, ён ж называе гэта спецаперацыяй, але чамусьці вось вайсковыя дзеянні адбываюцца на тэрыторыі Украіны, і яны усяляк пытаюцца знішчыць украінцаў і украінскую інфраструктуру, прычым мірную, не вайсковую, вось што трэба адзначыць. І, ну, дед просто сходит с ума. Ну, мы вчера. Я, извини, Макс, я тебя перебила, но мы вчера с Максом еще, у нас прошел такой, еще целый час стрима между собой, мы много обсудили, и в том числе, что, возможно, многие не знают, но как раз по северо-восточной Украине проходит пояс с самыми ценными полезными ископаемыми, если посмотреть карту Украины. И в том числе в районе Соледара, Бахмута, недалеко, там и урановые рудники, там крупнейшее месторождение европейской соли, там находятся рудники, залежи серебра, меди, ну, все знаем Донбасс, еще каменный уголь, железо очень большие, ну, и это вместе с тем черноземье, это лучшая земля, одни из лучших земель, одни из самых плодородных. Поэтому, может быть, он не настолько сумасшедший, война началась за ресурсы. Понятное дело, что никаких националистов не было, понятное дело, что в 2014 году было желание и Крым, и Донбасс как земли с одними из самых больших ресурсов. И, кстати, я сейчас навскидку не вспомню, но, по-моему, природное богатство Украины составляют 7% от мировых запасов. То есть это огромное богатство. Это огромное богатство, хотя мы знаем, что в России и так она одна из самых богатых стран, но, как мы видим, что там сейчас все эти богатства очень хорошо разрабатывают китайцы. А Украина, наверное, ближе, логистика дешевле, и поэтому решили, что мало все-таки, мало, нужно нам еще добавить и Украину. Поэтому, возможно, в этом и сейчас уже секрет операции, уже перебрали все, но уже, видно, и россияне не верят сами в этот весь бред, да, мы уже не помним, помнишь, Макс, этих боевых голубей, гусей, кто там был, вот, напишите в комментариях, кто там был еще, кого только не перебрали, этих украинцев, которые ненавидят котов. Мы все в ТикТоке, был такой целый флешмоб, поэтому вот такие дела. Сапраўды так і ёсць. Вось рыжы пёс піша, што а то у них ресурсов нет, і дасылае вось такі смайл. Но рэсурсы ў них ёсць, але яны імі карыстаюцца вось неяк так даволі цікава у сэнсе таго, што да простых грамадзян, але, ну, гэта не даходзіць. Але, ну, тоже казаць так, што простыя грамадзяне ці не, насамрэч вось улада, яна з'яўляецца служкамі народа. Таму што уся у сэнсе, ну, прадстаўнікі ўлады, бо Людзі наймаюць гэтых людзей, каб яны займаліся вось нейкімі дзяржаўнымі справамі. І таму казаць пра тое, што вось гэта нібы эліта, а вось мы простыя людзі, не, гэта не зусім правільна. Таксама з навін: Парламенцкая асамблея Рады Еўропы пацвердзіла супольную адказнасць за вайну кіраўніцтва Расіі і Беларусі. Наколькі вось і яны гэтым рашэннем зацвердзілі свае патрабаванні аб стварэнні спецыяльнага трыбунала па злачынстве агрэсіі, паведамляе «Еўрапейская праўда». Што гэта можа для нас значыць, спадарня Вераніка? Знаешь, я, честно сказать, не знаю, потому что я не представляю, каким образом, ну, если Россия проиграет, да, то, ну, если только там, я не знаю, соберутся генералы и выдадут вдруг Путина в Европу, чтобы его там судили. Но, честно сказать, я не уверена, что так будет. Но Лукашенко, если в Беларуси происходят перемены, меняется власть, но мы знаем, что без победы Украины вряд ли это возможно. Мы все время повторяем, вот я говорила в интервью украинским каналам, что мы все-таки Лукашенко хотим судить на родине и надеемся, что он будет сидеть в Беларуси. Поэтому мне кажется, что это, скорее всего, такой символический жест европейский, который Европа как бы посылает, наверное, окружению Путина и Лукашенко и чиновникам. Что вот смотрите, вот сейчас уже они не просто там нелегитимны, да, вот как Лукашенко в 2020 году, когда его признали нелегитимным. Сейчас уже открыто говорят: он государственный преступник, он международный террорист. То есть власть, все, вы становитесь то же самое его соучастниками. Выполняя его приказы, вы становитесь его соучастниками. Наверное, вот, ну, я вижу, скорее всего, это действие вот так для белорусов и для россиян. Физически, конечно, их вряд ли придут, захватят там и вывезут из бункера. Ну, тым не менш, вось узгадваючы Нюрнбергскі працэс, дзе судзілі злачынцаў Другой сусветнай вайны, ці, напрыклад, узгадваючы, памятаеш, такая была радыёстанцыя «Тысячи холмов», дзе вось у Руандзе займаліся забойствамі, адны плямёны забівалі другіх. Вось таксама там працаўнікоў гэтай радыёстанцыі судзілі за тое, што яны неслі вось гэтыя прапагандысцкія наратывы, праз якія ўжо адны людзі забівалі іншых. Вось VSJ піша, што ЗША запатрабавалі ад Турцыі забараніць беларускім і расійскім авіякампаніям палёты ў краіну на боінгах. Гэта ўжо, мне падаецца, такая даволі цікавая навіна. Вось, як паведамляе Wall Street Journal са спасылкай на крыніцы, высокапастаўленыя амерыканскія чыноўнікі папярэдзілі, што турэцкім структурам пагражаюць наступствы, калі яны працягнуць аказваць паслугі расійскім і беларускім авіякампаніям, якія выконваюць палёты на самалётах амерыканскай вытворчасці ў парушэнне санкцый. Ну, посмотрим, насколько это будет выполнено, потому что мы знаем, что очень многие санкции, мы помним уже на протяжении этих 2,5 лет, сколько всего принималось, но мы знаем, как хорошо научились их обходить. Вот Иран, например, Боинги покупает спокойно уже 30 лет, несмотря на то, что они тоже находятся под санкциями, это запрещено. Насколько помню, недавно два Боинга через Беларусь отправились в Иран. Поэтому посмотрим, как оно будет. Знаем, что вот по тем сведениям, которые поступают из Беларуси, да, то та продукция, которая шла из России в Россию, из Беларуси в Беларусь, я имею в виду санкционку, в том числе и продукция стратегического назначения, она сейчас прекрасно идет через Кавказ. Вот такие обходные пути не только через Казахстан, но и через Кавказ. Там очень сложные схемы, задействованы прямо международные корпорации, включая и литовцев, включая белорусов, россиян, казахов. Там деньги не пахнут, как говорится. Вот это вот самое печальное, конечно, что кому война, кому мать родна. Вось. Каментуе, что ой, смешно, рашка отжала 800 бортов, и что? Ну, тут такі момант, што вось мы ўжо узгадвалі у нашых папярэдніх стрымах з Веранікай наконт санкцыяў, што таксама Беларусь трэба вось увогуле пазбаўляць магчымасць праз Беларусь Расеі гандляваць з другімі краінамі і займацца увогуле вось гэтым гандлем. Ну, наконт санкцыяў мы там далей будзем яшчэ размаўляць пра гэта, таму што тут ёсць таксама яшчэ і навіны пра тое, што вось чэшскі Райфайзенбанк спыніць плацежы і пераводы ў Расею і Беларусь. Гэта прынята рашэнне з 15 лютага прыпыняюцца вось розныя плацяжы і пераводы ў Расею і Беларусь. Пра гэта паведамляецца на сайце банка, і адпаведнае паведамленне разасланае кліентам. Мы, як ведаем, у Беларусі ёсць таксама дачка Райфайзенбанка, гэта Прыорбанк. Таму што будзе чакаць, якія наступствы будуць для Прыорбанка, ну, будзем сачыць за інфармацыяй. Ну да, на сегодняшний день это один из немногих банков, который свободно имеет, в том числе, и у которого до сих пор работают карты за границей, виза, проходят платежи. То есть таких банков очень мало. Вот из них единственный был, ну, самый такой безотказный. Я знаю, что большинство айтишников через него получают зарплаты. Там есть платежи через Казахстан они проводят, но на сегодняшний момент это так. Посмотрим, как оно будет с белорусским Приорбанком, с Райфайзенбанком. Но мы же знаем, что, в принципе, Австрия, она еще лучше была Германии, да, подруга и Путина, и Лукашенко. Это страна, которая всегда, в принципе, поддерживала одного и второго, через которую отмывались самые грязные схемы. Як карыстальнік Прыорбанка магу сказаць, што дагэтуль усё працуе у сэнсе таго, што можна адпраўляць грошы і на Прыорбанк, і таксама здымаць наяўныя грашыма у замежжы. Вось гэта па-першае. Што датычна, ну, я думаю, што мы гэтую тэму маглі б скончыць, калі б не Майкл, які напісаў нам такі каментар, такое пытанне: «А што вы думаеце о заявах, што ад санкцый так страдают только простые люди, а чиновники и под ними неплохо живут?» Ну, мы ўжо казалі ў папярэдніх стрымах, што трэба вось менавіта, каб гэтыя санкцыі першапачаткова ўздзейнічалі на чыноўнікаў і на іх сем'і. Вось калі, то есть на тых людзей, якія датычны менавіта да рэжыму Лукашэнкі. А ўжо потым мы будзем ну, глядзець у сэнсе таго, што вось першыя спісы павінны быць вось з гэтых людзей складацца, а далей ужо глядзець па тым дзеянням, якія, і па тым падзеям, якія адбываюцца ў нашай краіне. Вось. А што датычна зноўку простых людзей, ну, тут мы вяртаемся да таго, што людзі будуць страдаць у любым выпадку, а асабліва калі рэжым будзе вось карыстацца гэтым у сэнсе таго, каб ну, вось зараз мы бачым, як пра санкцыі страдаюць людзі ў сэнсе рэпрэсій, палітычных рэпрэсій, бо дзеля таго, каб папоўніць свае кошты, што робіць рэжым? Яны велічэзныя штрафы, велічэзных памераў штрафы прысуджаюць беларусам, прычым па абсалютна выдуманым прычынам. Да, сейчас вот вчера как раз была новость, там новые законы по ИП тоже, ужесточение и закручивание гаек. Но если кто не знает, то один из законов, который принят, это об отъеме, об аресте, изъятии имущества уехавших людей. То есть вот я знаю, что одна из наших сябров нашей партии, которая жила в Мозыре, получила сейчас платежку там 4 раза большую, потому что квартира на ней. То есть она уже, наверное, второй год здесь, она была в Украине, теперь она в Вильнюсе. Но, то есть мы помним, во-первых, закон о тунеядцах никто не отменял, да, И все вот эти вот коммуналка, если ты не работаешь, если ты потерял работу, которая как бы называется полная, хотя в свое время мы обсчитывали еще даже с Сергеем Тихановским, сколько мы платим за коммуналку, какую часть суммы мы платим за коммуналку. Поэтому страдают от санкций простые люди. Но, возможно, вы, если немножко так вспомните, что было в 2014 году, ну, в конце 2013, когда обвалилась нефть, и что в 2014 году, в 2017 году было на белорусских предприятиях, когда перешли на работу по 2-3 дня, и насколько упали доходы, да, когда обвалился доллар, обвалился российский рубль. И точно так же тогда простые люди, как говорят, да, они были самые пострадавшие вместе с тем. Насчет санкций. Уже обсуждали это неоднократно, но я смотрю, что нужно повторять это и повторять. Дело в том, что ведь санкции ввели не из-за того, что мы призывали к этим санкциям, мы стояли в Медининкае там месяц или два, я уже не помню, в этом лагере и требовали санкций. Не потому, что мы выходили и выходили на улицы с требованием этих санкций, а всего лишь три причины, по которым Запад ввел санкции. Это первое – посадка самолета с Протасевичем, первый большой такой пакет санкций, потому что это затронуло европейцев. Второй – это забрасывание мигрантов в Европу, когда Лукашенко начал забрасывать Европу мигрантами. Второй пакет санкций, когда Европа объединилась и показала, что так это не пройдет. И третий – война. Поэтому, конечно, санкции будут вводиться. Это единственное, что сейчас может Запад противопоставить Лукашенко, режиму Лукашенко и Путину. Поэтому санкции будут, и люди должны отдавать отчет, мы об этом говорили в 2019 году, в 2020 году, что так или иначе этот режим вот будет идти в такое логическое завершение, к такому логическому завершению, что будет хуже, хуже и хуже, потому что это террористический режим. Лукашенко смотрит только себя, и он всегда будет смотреть до последнего, это своих псов, которые его охраняют, свою семью. Поэтому простые люди его никогда не волновали. У него 19 резиденций, а сколько больниц за это время было построено, или детских садов. Вот я в Жлобе не помню, заложенный детский сад, который стоял, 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 его так и разобрали. Все. Когда уже бюджет БМЗ вместо городского перешел в республиканский, когда Лукашенко отжал. Все. И также в других местах. Поэтому, конечно, будут страдать простые люди, но нужно помнить, что из-за кого они страдают. Наконт увогуле вось гэтай тэмы там пра лекарні і гэтак далей, тут даволі цікавая статыстыка у сэнсе таго, вось я неяк разбіраў, ёсць такі штогоднік, ён называется «Беларусь у лічбах», ну, па-расейску яго можна знайсці «Беларусь в цифрах». Вось, і там можна адсачыць даволі цікавую тэндэнцыю па змяншэнню колькасці лекарняў. Таму што, напрыклад, калі мы, я не памятаю дакладна лічбы, але вось мы ж бачым, што кожны год беларуская прапаганда, яна сцвярджае, што вось глядзіце, вось пабудавалі там новую лекарню, вось адкрылі новую лекарню, вось глядзіце, там Лукашенко там, Лукашенко сям. А потым мы открываем гэты штодзённік, штогоднік, даруйце, і там напісана, что, напрыклад, у 18 годзе было, ну, няхай будзе там, я не ведаю, 895 лекарняў, а у 22 годзе, калі мы паглядзім гэтую статыстыку, там іх будзе ўжо на 6-7 менш. То бок іх становіцца ўсё менш. Таксама і з адукацыі, то бок установы адукацыі, іх таксама змяншаецца. І гэта тэндэнцыя назіраецца ва ўсёй краіне. То бок няма такога, каб нешта развівалася, як гэта падаюць вось менавіта праўладныя прапагандысты. Не, такога няма, на жаль, няма. Вось Я хочу, если можно, Макс, Конечно. Вот здесь мне пришел комментарий тоже от одной из сябр нашей партии, она находится сейчас в Польше, что коммуналка пришла нам за однокомнатную квартиру в Гродно в размере 133 рублей. 133 рубли 3 в год. Рубля, ну, насколько я знаю, в Жлобине, например, средняя зарплата — это где-то около 500 рублей. А Ну, это гэта коммунал. Колькі пакояў у гэтай кватэры? Одна, один. Однокомнатная, однопакаёвая кватэра. Так. За адзін пакой 133 рублі, ну, гэта занадта, таму што я калі яшчэ жыў у Беларусі, мы за аднапакаёвую кватэру аддавалі прыкладна, ну, там менш да 100 рублёў было. Ну, Около гэта мы 40. Мы жили, у нас была однокомнатная в Минске, мы отдавали около там 37-40 рублей, я помню тогда еще. Не, тут я просто улічваю уже у камунальных плацежах, то бок Доллар-то остался такой же. І святло, і ўсё астатняе. Таму вось так. Бо калі мы, напрыклад, будзем глядзець проста жыроўку без святла, то тады, ну, значна яна будзе менш. Але ну, калі для Менска гэта яшчэ пад'ёмныя грошы ў сэнсе таго, што ёсць і ну, дзе працаваць, ёсць, напэўна, там нейкая зарплата, ну, каля няхай там будуць заробкі каля 1000 на аднаго чалавека. Вось калі два чалавека жывуць, вось, і ў кожнага па 1000, то гэта ўжо 2000, ўжо больш-менш можна неяк пражыць. А калі мы будзем размаўляць пра рэгіёны, дзе, напрыклад, там, я не ведаю, у нейкіх мястэчках будуць заробкі там прыкладна 400-500 рублёў, то вось тут я пагаджуся, што гэта ўжо дрэнна. Але насамрэч і 1000 рублёў гэта мала для Беларусі. Ну, увогуле, з тымі коштамі, якія зараз падымаюцца, я просто вось зараз, знаходзячыся ў Літве, магу просто параўнаць, якая якасць жыцця ў Літве, якая якасць жыцця ў Беларусі. І гэта, ну, абсалютна розныя ўзроўні, і нягледзячы на тое, што нашы краіны знаходзяцца па суседству. Неяк так і атрымліваецца. Ну вот мне здесь как раз пишут снова, что такая, позвонили в ЖЭС и сказали нам, потому что тунеядец. То есть мы вот живем в Литве, и мы знаем, да, что если ты здесь оказываешься безработным, тебе платится пособие по безработице в зависимости от того, где ты и сколько работал. Ну вот мне, например, платили, так как я только в интеграции была, 280 евро пособие по безработице, и плюс я еще подаю в мэрию, отдаю свой договор и регистрацию, что я безработная, я нахожусь сейчас на интеграции, и вот мы оплачиваем квартиру 450 евро, то есть 400 евро, 70% из этих компенсирует мэрия нам за то, что у нас нету своего жилья. Это, кстати, так для всех, и для литовцев, и для белорусов. То есть, если ты оказываешься в такой ситуации, то ты на улице никогда не окажешься. И государство вместо того, чтобы с тебя брать, оно там тебе компенсирует еще и коммунальные, и аренды жилья, ну и, естественно, уже пособие по безработице. Но оно зависит от того, что если там айтишник получал там 2000, то, конечно, пособие по безработице другое, там на 1000 они получают, там оно уменьшается как бы полгода. Но вместе с тем, то есть тебя государство поддерживает, плюс куча всяких служб, которые тебе и бесплатную еду выдадут, и одежду, и так далее, и тому подобное. То есть разница маленькой, небогатой Литвы отношения к людям, да, и вот разница в Беларуси и Лукашенко, который кричит, что я вот вам дал, я вам Ледовый подарил, я вам там, что он там, то автобусы он дарит, то турниры устраивает. Поэтому нужно понимать, что дело не только в санкциях, дело во ўладзе. Вот и все. То вакцыны ён даруе тыя, якія прыязджаюць з краін Еўразвязу. Гэта таксама цікава. Так, тут нам шмат каментароў напісалі. Даруйце, нашы паважаныя гледачы і слухачы, мы зараз трошкі яшчэ абмяркуем навіны, потым перайдзем да тэмы нашага сённяшняга стрыму, таму што у нас кожны стрым, як вы ведаеце, на марафоне ён прысвечаны нейкай тэме, нейкай падзеі. І вось вы ўжо маглі заўважыць, што у нас сённяшняя тэма нашага эфіру, нашага этэру, гэта Ілля Ліцвін Хрэнаў, герой сучаснай Беларусі. Вось мы сёння потым чуць трошкі далей у этэр пойдзе размова пра яго. А давайте працягнем. У нас тут яшчэ ёсць некалькі навінаў. Я просто гляджу, што, ну, вось Вераніка сядзіць у такой прыгожай вопратцы, дзе напісана «Батальён Кастуся Каліноўскага». І тут самае цікавае, адна з цікавых навінаў, якая проста, ну, не паддаецца ніякаму здароваму глузду, гэта супраць маці загінулага каліноўца распачалі новую крымінальную справу. Паводле праўладных тэлеграм-каналаў, супраць Наталлі Суславай, гэта маці Паўла Волата, які стаяў ля вытокаў палка Каліноўскага і загінуў 15 траўня, распачалі крымінальную справу паводле артыкула 361.3 Крымінальнага кодексу. Гэта удзел на тэрыторыі замежнай дзяржавы у баявых дзеяннях. Самае цікавае, ну, а у чым вось я дагэтуль, глядзіце, калі мы, напрыклад, распавядаем пра санкцыі, то санкцыі, каб распаўсюджвались на сям'ю, напрыклад, чыноўнікаў, датычных да рэжыму Лукашэнкі, гэта, я лічу гэта добрым. Таму што тут гаворка ідзе пра тое, што дыктатура, якая катуе і забівае людзей, то бок яны у нейкім сэнсам з'яўляюцца захопнікамі і агрэсарамі. Калі мы гаворым пра абаронцаў радзімы, абаронцаў украінскай зямлі, менавіта зараз згадваючы беларусаў, то гэта ўжо, ну, неяк дзіўна, у мяне вызываюць нейкія непаразуменні, таму што як маці можа быць адказная за сына, які ваяваў ва Ўкраіне і абараняў Украіну вось якраз такі ад расійскай агрэсіі і ў нейкім сэнсе, можна сказаць, і ад агрэсіі лукашыстаў? Ну, что я могу сказать только, что это, наверно, вот Лукашенко сам себе делает такой прецедент, да. То есть, значит, раз они судят мать, и мы знаем, вот как были родители Виктора Савича захвачены тогда в полон, да, вот когда покаянное видео записывали, значит, он тем признаёт, что вся его семья, его сыновья, ну и дети, естественно, всех высших наших генералов и силовиков, они также ответственны за своих родителей. То есть вот такой судебный прецедент, по которому можно потом будет предъявлять им обвинения. Всегда же палка о двух концах. Ну, так і ёсць. У Беларусі з'явіліся новыя палітвязні. Праваабаронцы прызналі палітвязнямі яшчэ 9 чалавек. Гэта Тацяна Колас, Павел Петручэня, Александр Грыдзюшка, Уладзіслаў Аўчыннікаў, Дмітрый Михайлаўс, Вячаслаў Бяганскі, Ілья Краўчэўскі, Віталій Янаровіч, Цімафей Галубко. Хто гэтыя людзі і чаму праваабаронцы лічаць іх палітвязнямі, можна паглядзець на сайце праваабарончага цэнтру «Вясна». Вось па стане на раніцу 26 студзеня ў Беларусі 1445 палітвязняў, але насамрэч іх, як вядома, ў разы болей. І што датычна палітвязняў, тут ёсць яшчэ некалькі навінаў. Гэта першая навіна пра тое, што палітзняволеных Валерыю Касцюгову і Тацяну Кузіну пачнуць судзіць 6 лютага. Гэтую справу будзе разглядаць суддзя Мінграсуда Дзіна Кучук. Важліва узгадваць гэтыя імёны і прозвішчы тых людзей, якія катуюць зараз беларусаў. Я лічу, што гэта трэба ведаць, каб потым ужо займацца, ну, сапраўднымі расследаваннямі. І былога палітвязня перазатрымалі за жартаўлівую аб'яву. Адбылося гэта ўжо пасля суда над ім за удзел у пратэстах. Затрыманага клічуць Сяргей Кабзенка, ён родам з Узды, горада ў Менскай вобласці. Мяркуючы па сацсетках, яму 28 гадоў. Упершыню яго затрымалі 5 кастрычніка 22 года і далі 10 сутак арышту за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Далейшы ягоны лёс дакладна невядомы, акрамя таго, што яго абвінавацілі па артыкуле 342 за удзел у пратэстах і судзілі, але прысуд таксама невядомы. Вось цяпер Сяргея затрымалі за тое, што ён некалі скінуў у адзін з раённых чатаў жартаўлівую аб'яву, у якой былі апісаныя прыкметы Лукашэнкі. Чаму яе заўважылі толькі цяпер, незразумела, але губазікаўцы сцвярджаюць, што Сяргею пагражае крымінальная справа па артыкуле 367 Крымінальнага кодекса Беларусі, паклёп на прэзідэнта. Гэты артыкул прадугледжвае да 5 гадоў зняволення. У мяне адразу пытанне, спадарства, а. Тэрмін дзеянне, не, пра такое не чулі ці як гэта адбываецца? Самое интересное, что я поняла, о чем идет речь. Мы с этой листовкой отстояли в 2019 году на всех пикетах. Эта листовка была такая на черном фоне, и там был шарж на Лукашенко, и вот там было: «Разыскивается особо опасный преступник», и там были все его приметы. Если бы я знала раньше, я бы нашла эту листовку, дала Максу бы, показала. И дело в том, что такой интересный был вид у этого Лукашенко, и когда, помню, ко мне подходили милиция на пикетах, и вот они подошли, нет, наверное, там глава сначала комиссии какой-то, что уберите листовку, потому что здесь как вы смогли ее повесить? А я говорю: «Господи, да вы знаете, оказывается, кто преступник, так давайте быстрее милиции сообщим, потому что, ну, мы же его разыскиваем все». Они: «А вы не знаете?» Говорю: «А я не знаю, я вот смотрю, похоже на Поздняка», потому что там шарж был так отрисован в профиль, похоже, вот как бы средняя. И они менялись в лице. Потом, самое интересное, что нам ни разу за эту листовку, он, правда, как-то упоминал, что мы такие сволочи, гады, вот так над ним издеваемся, но ни разу, даже ни один штраф мы за эту листовку не получили. Но вот, как видимо, все-таки не смог он пережить, потому что узнал, что все приметы совпали, и убивал людей, торговал землей, и предал страну и так далее. Вот такой особо опасный преступник. Жалко человека, конечно. Преступника жалко? Нет, того, кто пожартовал. Неудачно, вот для шуток надо все-таки выбирать правильное время. У гэтым сэнсе я таксама згодзен, таму што да. Жудасная трагедыя адбылася ў Слуцку. Там бацькі забілі трохгадовага сына. Трагедыя здарылася 14 студзеня, пра гэта паведамляе следчы камітэт. Поступило паведамленне аб смерці маленькага хлопчыка. Міліцыя установила, што дзіця памерла ў выніку моцнага удару па галаве. Бацькі загінулага прызналіся, што рэгулярна збівалі сына за дрэнныя паводзіны, але ў той фатальны вечар, не разлічыўшы сілу, збілі яго да смерці. Трагедыя адбылася ў шматдзетнай сям'і. Цяпер дзеці гадовы, 4-гадовы і 13-гадовы знаходзяцца ў прытулку пад наглядам спецыялістаў. Бацькам выстаўлена абвінавачанне за учыненне асабліва цяжкага злачынства. З санкцыі пракурора яны заключаныя пад варту. Мне цікава, вось з аднаго боку гэта, ну, сапраўды жудасна і гэта сапраўды трагедыя, таму што, ну, насамрэч я вось не раздзяляю, не падзяляю меркаванне тых людзей, якія кажуць, што дзяцей там біць можна і гэтак далей. Я, наадварот, адношуся да той катэгорыі, якая лічыць, што дзяцей ні ў якім выпадку біць не трэба, таму што прымяняць сілу — гэта, ну, гэта недобра у будзь-якім выпадку. Што датычна да следчага камітэта, а калі вы ўвогуле будзеце займацца расследаваннем генацыду беларускага народу з боку у вас саміх жа? Вось тут такое таксама цікавае пытанне. Но на гэтым мае каментары ўсё, Вераніка. Ну, я думаю, таксама тут можно много чего прокомментировать, особенно если учесть, сколько прекрасных родителей сейчас сидят в тюрьмах, а их дети остались сиротами, и многодетные матери. Мы знаем, последняя Даша Лосик, который двухлетний ребенок остался. Мы знаем и Полину Шаренко, которая защищала своего ребенка, сейчас в тюрьме, они здесь уже не видели больше 2 лет маму. Поэтому здесь можно, конечно, много комментировать, но я думаю, что это для отдельного эфира. И смотрю, что по времени нам все-таки уже пора переходить к теме основной нашего эфира. Сапраўды, давайте тогда перайдзем да гэтай тэмы эфіра. Я перадаю слова Вераніке, а ўжо потым, калі ў нас застанецца час, ёсць яшчэ некалькі навінаў, якія я б хацеў таксама у гэтым этэры агучыць. Вераніка, вам слова. Ну, я думаю, может быть, сразу тогда запустим наш мемориал, вот это небольшое видео с мемориала нашего Вильнюсского, и я тогда уже просто немного расскажу об Илье Литвине. Ну вот это наш Вильнюсский мемориал. Изначально здесь были все те, кто погиб при режиме Лукашенко с 95 года и погибли в протестах. Но уже 11 месяцев здесь выставляются также все ребята, которые погибли на украинском фронте, все наши доброохотники. И первый, кто погиб, вот сегодня мы этот эфир присвящаем, это Илья Литвин Хренов, наш доброохотник, которому было всего 27 лет. Он погиб уже 3 марта и пошел защищать Украину в первый же день начала войны. До этого в 2014 году он поехал в Киев, на Майдан тогда еще. И когда началась война в Донбассе, Илья сразу пошел защищать Украину в Донбасс. В 2014 году он отслужил год в Азове, вернулся в Киев, обучал новых доброохотников. Ну, в 2017 году он женился. Женился, выучился на айтишника, уволился из армии и думал, что теперь у него будет другая жизнь, счастливая семья, молодая жена. Но в 2020 году, когда все произошло в Беларуси, побежали люди, он начал помогать со многими белорусами, которые жили в Украине, тогда нашим белорусам, которые приехали в Украину. И, конечно же, он не мог остаться в стране, когда Россия напала на Украину, и стал одним из первых добровольцев, к сожалению, одним из первых, кто погиб. Он сам из многодетной семьи, из Минска, пятый ребенок в семье, учился в техникуме, поработал на МАЗе. В общем-то, как видите, обычный парень. Обычный парень, если бы не было вот этой военной агрессии России, если бы не было двух этих преступных режимов Лукашенко и Путина, он бы сейчас хорошо зарабатывал, уже бы, наверное, дети были, растил бы детей, жена бы не была вдовой. Но, к сожалению, самых лучших, самых сильных, самых смелых обычно забирает. Так устроена жизнь. Это очень обидно, это очень горько, потому что у нас на сегодняшний момент 16 человек погибших, а уже в Украине мы не знаем точную цифру, сколько погибло людей. И каждый день мы будем рассказывать вам о наших доброохотниках погибших и о тех белорусах, о рейковых партизанах, которые вышли против войны, которые сейчас оказались политзаключенными, которым грозят огромные сроки. Мы не знаем, сколько они отсидят, мы не знаем, когда мы вернемся, но все равно так или иначе очень много зависит от нас всех. И давайте помнить каждого из тех, кто погиб за свободу Беларуси, ну, конечно, Украины, потому что мы понимаем, что наши судьбы связаны неразрывно уже. Были и раньше, и сейчас тоже на многие года. Героям слава, шляхте гонор, рабам жах. Слава Украіне, героям слава. Таксама я тут бачу, што шмат паведамленняў, якія у нас зараз былі выдаленыя. Гэта з нагоды бяспекі, я так разумею, у нашым чаце на Ютубе. Можам працягнуць распавядаць навіны. У нас ёсць яшчэ тры навіны, пра якія я б хацеў распавесці ў нашым гэтым прамым этэры. Вераніка, як? Я думаю, что калі ёсць час, то можна. Тут зараз донат прыслалі, таму я адказваю на каментар и благодарю человека за донат, но хочу написать, чтобы все-таки донаты не слали, я сразу тогда скажу уже, да. Я прошу всех, не шлите в донаты в чат Ютуба, присылайте деньги, там вверху есть закрепленное сообщение фонда Хелен Минской, потому что YouTube забирает 50%, 55%. Если потом еще различная конвертация, то получится 60%. То есть 60% вы просто отдаете YouTube. Лучше вот есть картка, есть PayPal, там бросайте сразу деньги на счет фонда Хелен Минской. Тогда там маленькая комиссия будет, PayPal вообще не берет там комиссии практически, ну и на карточку. То есть если все деньги пойдут напрямую сразу уже на покупку этого бусика. Да. Еще раз благодарю. И вот, пожалуйста, не бросайте в чат. Вот специально у нас отключена, кстати, монетизация, чтобы в чат не бросали. Но я думала, что нельзя, оказывается, можно. Бросайте вот в закрепленном сообщении. Я думаю, што тэхнічны гэты момант мы вырашым, што датычна вось менавіта трансляцыі на канале Вераніка Мішчанка. Я потым пасля эфіра распавяду, як гэта зрабіць, каб ну, можна сказаць, абмежаваць такія данаты. Вось ва Украіне, глядзіце, я трошкі зайду здалёк, таму што ўжо другі дзень пашыраецца інфармацыя, другі дзень, у сэнсе, не другі дзень, окей, там некалькі дзён уже ідзе інфармацыя пра тое, што нібыта Украіна блакуе удзел Ціханаўскай у дыпламатычных мерапрыемствах. Дык вось, учора Наша Ніва апублікавала інфармацыю, што нібыта Украіна паслядоўна блакуе ўдзел там Святланы Ціханаўскай, таксама прадстаўнікоў беларускага грамадства ў сумесных мерапрыемствах. Падобна да таго, што гэта частка закулісных дамоўленасцяў паміж Кіевам і Лукашэнкам ці спроба адгадаць жаданні апошняга. Дык вось, гэты наброс, ён, гэтыя, можна сказаць, ну, такія, няхай будуць фэйкі, яны укідваюцца наўмысна. Гэта маё меркаванне. І вось пра гэта пракаментаваў з гэтай нагоды выданню «Люстэрка», «Зеркало», выказаў старшыня камітэта Вярхоўнай Рады Украіны па знешняй палітыцы і міжпарламенцкім супрацоўніцтве Александр Мярэшка. Што ж ён кажа? «Я не думаю, што Украіна спецыяльна блакуе ўдзел Ціханаўскай у дыпламатычных мерапрыемствах. Насамрэч гэта пытанне дыпламатычнага пратакола. Для таго, каб удзельнічаць у дыпламатычных мерапрыемствах, трэба мець спецыяльны статус. У дыпламатычных мерапрыемстваў свае правілы, і гэта даволі незвычайна, калі ў іх удзельнічае хтосьці яшчэ акрамя прадстаўнікоў дзяржаў. Хоць у прынцыпе запрашэнне гасцей і ў нейкіх асаблівых выпадках выключаць нельга. Адносна таго, хто прадстаўляе беларускую апазіцыю, на маю суб'ектыўную думку, гэтае пытанне яшчэ не вырашана канчаткова. Ёсць розныя версіі. Напрыклад, у нас абмяркоўваецца пытанне, каб такую ролю на сябе ўзяў полк Каліноўскага. А чаму бы не? У гісторыі быў такі прэцэдэнт: рух «Свабодная Францыя» Шарля дэ Голя. Але гэта маё асабістае суб'ектыўнае меркаванне», — пракаментаваў Мярэшка. І цалкам я згодны са спадаром Мярэшка, таму што гэта ну, вядома, што мы ўжо ў папярэднім стрыме казалі пра спадарню Ціханаўскую і яе офіс, што яны непаслядоўны ў сваіх меркаваннях і выказванні сваіх думак, таму што яны да 22 года чапляліся за Маскву і спрабавалі яшчэ неяк выходзіць ну, у той бок. То бок гулялі і ў Еўропу, і ў Расею. А зараз, калі ўжо, ну вось, запатрабаванні такія адбыліся, у сэнсе таго, што вось гісторыя проста ну, з паўнавартасным уварваннем ва Ўкраіну, яна паказала, што спадарства, трэба вам неяк рабіць крокі хутчэй, але ўсё ж такі тое, што яны не вырашылі сваё, можна сказаць, свой палітычны лёс яшчэ тады, ў 20-м годзе, вось гэта наступствы той іх непаслядоўнасці. Таму вось так, ну, гэта маё асаблівае меркаванне. Вероника. Ну, я могу только додать, что, следуя этой логике, наверное, тогда офис Зеленского написал эту речь для Тихановской, где она называет вместо «не москаля над тобой не будет», а «чужой улады тобой не будет». То есть вот этот большой факап, который был произнесен в речи, посвященной. Кастусю Калиновского, наверное, был написан все-таки офисом Зеленского. А я вось неяк тут і забыўся ў гэтым сэнсе. Ну, то бок я там пра 20-ы год больш узгадваў, але так, ну, сапраўды вось гэта сучасны такі факап і ёсць такое, што чужая ўлада. Ну вось нават і тут яны не могуць таксама вызначыцца са сваёй пазіцыі. Это, дарэчы, цікава. Але вось тое, як спрабуюць праз незалежныя медыа, беларускія незалежныя медыа, раскачаць гэтую сітуацыю, вось гэта ўжо мне падаецца даволі таксама цікавым. Таксама ёсць вось ужо добрая навіна, адна з добрых навін, напэўна. Окей, мы добрую навіну пакінем на прыканцы праграмы. А вось ёсць таксама цікавая навіна пра тую ж самую Расею. Валер Цапкала абверг свой удзел у кіраванні расійскай партыі. Палітык вырашыў зноўку адказаць на тое пытанне, якое яму задаюць з нагоды допісу на старонцы Цапкалы ў расійскамоўнай Вікіпедыі. Спадар Валер сцвярджае, што ў яго ніколі не было расійскага грамадзянства і падобнае ўдзельніцтва яго не цікавіла. Тым больш што нават паводле закону Расійскай Федэрацыі гэта зрабіць такое было тады, ну, увогуле такое было немагчыма. Поўны адказ гэтага беларускага палітыка чытайце ў ягоным тэлеграм-канале. Я магу зараз прачытаць, але нагадаем, што паводле з адной з крыніц Валер Цапкала ў снежні 1993 года нібы ўваходзіў у склад міжрэгіянальнай ліберальна-патрыятычнай партыі Расіі «Адраджэнне». З расійскамоўнай Вікіпедыі увогуле адбываецца нешта дзіўнае. Ну, у сэнсе вось у дачыненні Беларусі і беларусаў там шмат ёсць фэйкаў, якія не сцвярджаюцца, ну, увогуле нічым. Я зараз прачытаю, что там было напісана вось у гэтым допісе. Ось поўны допіс на мове оригинала. «Мне вновь поступил вопрос, действительно ли я в декабре 1993 года вошел в состав правления Межрегиональной либерально-патриотической партии Возрождения, в скобках Россия, как написано в Википедии. Я уже ранее несколько раз отвечал, но, вероятно, не все видели. Вынужден еще раз прокомментировать. В 1993 году я находился на государственной службе, работал заместителем министра иностранных дел Республики Беларусь и позднее советником председателя Верховного Совета. По закону я не мог входить в правление каких-либо общественных организаций и партий. В декабре 1993 года я занимался подготовкой визита президента США в Беларусь. У меня никогда не было гражданства России. Как известно, по российским законам иностранные граждане не могут входить в какие-либо оргкомитеты российских объединений и партий. Документы на регистрацию партии с данными иностранных граждан вернут обратно. Это правило применимо к любой стране. Совершенно не понимаю, каким образом я оказался в каком-то списке оргкомитета данной партии. Был ли вообще этот список? Это полная глупость. С таким же успехом можно сегодня любого политика, например, президента Франции, записать в оргкомитет какой-нибудь партии иностранного государства и указать об этом на Википедии или напечатать в книге. Нужно всегда проверять источники и руководствоваться логикой, а не гнаться за сенсациями». Спадарня Вераніка, як вам такое вось, такі эпас? Я разумею, што просто спадара Цапкалу ўжо так, як гэта, задзяўблі гэтым пытаннем, што ён просто вырашыў зноўку адказаць. Ён нават гэты допіс яшчэ і закрапіў у сябе ў тэлеграм-канале. Ну, я, честно сказать, я не очень слежу за господином Цепкало. Несколько раз мы пересекались на различных мероприятиях. Ну, он разумный человек, в принципе, у него свои интересы, он неплохой политик. Ну, понятное дело, что устраняют конкурентов, будут устранять дальше. В принципе, после всех вот этих событий, особенно летних, и, ну, мы знаем, что происходит между Валерием Цепкало, Вероникой Цепкало и офисом. Поэтому меня это не удивляет. В принципе, точно так же вот надо всегда сделать так, чтобы, даже если ложечки нашлись, то осадочек остался. Ну вот мы разговаривали вчера про пропаганду, да, и вот мы видим, как работает в том числе вот белорусская вроде бы независимая пропаганда, но она такая же лукашистская и как бы не сильно отличается от той, что иногда даже превосходит то, что из официальных источников льется в Беларуси. Хочу сказать, что заканчивали одни факультеты, работали вместе, поэтому ничего удивительного, когда воспитанники и бывшие работники всех этих БТ потом начинают использоваться одними методами, когда кого-то нужно топить. Мне больш цікавіць вось у гэтым допісе, ну, увогуле, вось тут згадка пра расійскае грамадзянства. Я так разумею, што гэта намёк на Сахашчыка, Наверно, што вось гэта той чалавек, які пра сваё грамадзянства ўвогуле згадаў толькі з той нагоды, калі журналісты, нават ужо журналістам напісалі пра тое, што глядзіце, а між іншым у яго расійскае грамадзянства, прычым у яго тры пашпарты: два расійскіх і адзін беларускі. І гэта цікава у сэнсе таго, што адбываецца ўвогуле на палітычнай арэне Беларусі. Ды ўвогуле вось гэта такая спроба на адних, адны не могуць вызначыцца з пазіцыі, там чужая ўлада, маскалі і так далей, а вось на другіх накідваюць такое. Ну, гэта просто, я так разумею, чарговая спроба неяк ось абліць брудам Мне кажется, людей. Что здесь, возможно, еще все гораздо сложнее и тоньше. Я почему записывала видео про кружку Тихановской тогда: когда нужно отвлечь внимание от действительно каких-то важных проблем, от каких-то серьезных там договоренностей, вот как вот эта торговля с Лукашенко и политзаключенными, да, то всегда вытаскивают какие-нибудь жареные факты, потому что знают, что эти жареные факты, они быстренько забьют основную повестку. И пока люди будут обсуждать это, оттягивается внимание от основной повестки. Да, вот, например, торговля политзаключенными, торговля с Лукашенко там на какие-то переговоры о том, что стоит, не стоит идти. Проще ведь выбросить эту чашку Тихановской или гражданство Цепкало, или еще какой-нибудь жареный факт, там правительство Зеленского копает под Тихановскую, да, и тем более еще тогда помогает закрыть свои оплошности и свои глупости. Поэтому, ну, так работает пропаганда, это только нужно понимать и все, и к этому относиться в том числе и так еще смотреть, для чего это, кому это выгодно, всегда первый вопрос задавать, кому это выгодно и зачем это делается. Ну, я вось у гэтым сэнсе, у нас, канешне, час наш надышоў, наш стрым падыходзіць да свайго завяршэння, але тут такі момант: я думаю, што неяк надыдзе час, калі я проста паспрабую зрабіць такі агульны ролик наконт вось усех гэтых спробаў нейкім паліць брудам беларускую апазіцыю, беларускія дэмакратычныя сілы, бо мы ўжо неаднаразова бачылі, што я б вось просто назіраў, калі сачу за нейкімі падзеямі, што калі спрабуюць пра офіс нешта сказаць, то тут адразу ўсплываюць нейкія вось нібыта факты пра іншых актараў гэтай палітычнай гульні. Вось добрымі навінамі будзем скончваць наш эфір. Ва Ўкраіне выпусцілі канверты, марку, прысвечаныя Алесю Беляцкаму. Ва Ўкраіне там якраз распрацавалі адмысловы канверт, які прысвечаны сёлетнаму лаўрэату Нобелеўскай прэміі міру Алесю Беляцкаму. Адначасна выйшла і марка, прысвечаная Беларусі у сувязі з нобелеўскім уганараваннем праваабаронцы, піша Гарадзенская праваабарона. Гэта ініцыятараў такога выдання стаў Владимир Ханас, гэта грамадскі дзеяч з Цярнополя. Дапамагалі ў выданні і гарадзенскія праваабаронцы. Сам распрацоўнік патлумачыў свае дзеянні так: рыхтуючы спецыяльныя канверты да атрымання Нобелеўскай прэміі міру Цэнтрам грамадзянскіх свабод, мы вырашылі зрабіць такі ж канверт для беларускага праваабаронцы Алеся Беляцкага. І мы тут сутыкнуліся з пэўным выклікам. Ва Ўкраіне хапае патрыятычных марк, сусветны розгалас выклікаў знакаміты рускі карабель. У Беларусі такіх брэндаў няма, таму мы вырашылі выпусціць праект маркі з беларускай сімволікай. Пасля абмеркавання вырашылі абраць стылізаваны варыянт адной з першых марак незалежнай Беларусі з гербам Пагоня. Гэта афіцыйны плацежны сродак і своеасаблівы сімвал падтрымкі і салідарнасці з беларускім народам. Это вось таксама яшчэ адна добрая нагода, і я думаю, гэта перакрывае ўсё тое, што памятаеце, калі толькі вось мы даведаліся пра тое, хто атрымае Нобелеўскую прэмію міру, і там шмат хто нібыта з Украіны там абразіўся і гэтак далей, што атрымалі беларусы. Але як мы зараз бачым, што гэта не стала нагодай для сваркі, таму трэба проста правяраць кожны раз інфармацыю, кожны раз быць больш пільным і сачыць за тым, што адбываецца, каб не патрапіць на вось такія укіды інфармацыі, якімі займаецца таксама і прапаганда. Добра, гэта былі мае словы, Вераніка. Ну, я хочу закончить стрим снова благодарностью к тем, кто помогает собирать эти деньги. Хочу напомнить, что это очень важно, что эта машина спасет жизнь не одному добровольцу, белорусскому, украинскому. Сейчас они плечом к плечу защищают и на запорожском, и на бахмутском направлениях. Белорусы, украинцы, нету никаких сварок, нету никаких разборок, все помогают добыть свободу Украине и, надеюсь, Беларуси. Я хочу поблагодарить всех, кто в комментариях, за хорошие комментарии. Вот я вижу, что человек пишет, Алена Радкевич, извиняюсь, что думала, что в 90-х мы будем жить как Прибалтика, что, увы, придется нам сначала начинать. Да, увы, но вместе с тем. Краіны Балтыі. Ну, здесь просто написано Прибалтская, да, краіны Балтии, страны Балтии. Но хочу вам сказать, что и вот Олесь Беляцкий, которого загадал Макс, и Николай Статкевич, они все говорят, что когда свобода дается легко, она не ценится. Сейчас это свобода, которую мы завоевываем такой кровью, таким трудом, такими жертвами, такими ахвярами, мы будем ее беречь намного больше. Во-первых, нам удалось сплотиться. Во-вторых, появилась действительно белорусская нация, как и появилась украинская нация. Жалко, что все это такой кровью и таким горем. Но вместе с тем, верым, можем, пераможам. Я таксама далучаюся да гэтых словаў. Увогуле, што датычна Алеся Беляцкага, то гэта наш земляк, таму што ён са Светлагорску, вось менавіта са Светлагорску, гэта той беларус, якім сапраўды Светлагоршчына можа ганарыцца. І у нас тут быў каментар Андрэя Заступніка, які піша: «Вітаю, шаноўнае панства». Мы вас, Андрэй, таксама вітаем, але чакаем ужо у наступны дзень на нашым наступным эфіры, наступны эфір марафону, які прысвечаны беларускім добраахвотнікам, якія зараз абараняюць Украіну ад расійскай акупацыі, ад расійскай агрэсіі. Нашы эфіры выходзяць штодзённа а 19 гадзіны па менскім часе. Далучайцеся, калі ласка, шэрце нашыя эфіры, каб больш людзей даведаліся і таксама змаглі зрабіць свой унёсак у дапамогу беларускім ваярам. Таксама што хацелася б яшчэ дадаць? Ну, все. Вось такі у нас быў эфір. Слава узброеным сілам Украіны, слава Украіне і жыве Беларусь! Вераніка будзе адказваць на гэта. Я перед этим сказала то же самое, ну, во-первых, и во-вторых, сейчас еще один такой девиз – это «Шляхце гонар», на один из тоже белорусских наших девизов. А еще хотела бы дадаць, потому что, так как Макс узгадал, что Олесь Беляцкий наш земляк, он из Светлогорска, Макс из Светлогорска, я из Жлобина, хочу передать приветы нашим землякам и сказать им, что долучайтесь, мы знаем, вот Жлобин самый экстремистский город в Беларуси, сколько политзаключенных в Жлобине. Трымайцеся, сябры. Все равно мы здолеем, все равно мы пераможам. Так или інакш. Так, Жыве Беларусь. Жыве вечна Беларусь перадусім. Сустрэнемся заўтра а 19 гадзіне па Менску. До завтра.